Чаму Вівабрасаў такі дрэнны і што з гэтым рабіць? Куды зніклі нармальныя артысты, чаму нас кормяць таннай расійскай папсой? Справа ў палітыцы? А што калі я скажу, што вінаватыя мы самі? Не верыце? Ну тады глядзіце выпуск. Я вам раскажу пра беларускае фестывальнае лета і як мы да такога дакаціліся. Спачатку пакажу вам крыху архіўных кадраў з магутных канцэртаў. Касабіан, Армін ван Бюрен, Хёрдс, Ляпіс 98. Сусветныя хіты, шалёныя натоўпы, дзесяткі тысяч удзячных беларусаў. Стоп, што? Беларусаў? Вы не памыліліся. Усе гэтыя выступы адбываліся на фестывалях у Мінску. Сюды прыязджалі сапраўдныя зоркі, а на Баравой можна было пачуць Fire у арыгінальным выкананні. Што здарылася? Як мы дакаціліся ад гэтага да вось гэтага? І што цяпер адбываецца з фестывалямі і чаму ўсё так дрэнна? І хто ў гэтым вінаватыя? Дам адразу спойлер. Вінаватыя мы з вамі. Чаму? Я вам зараз усё раскажу, а вы пішыце сваё меркаванне ў каментарах, калі не згодныя. Калі згодныя, таксама пішыце. А пачну я з кароткага агляду фестывалю гэтага беларускага лета. Вівабрасаў пачынаўся з вельмі утульнага і сімпатычнага фестываля ў адным з самых маляўнічых куточкаў Беларусі. Ну сур'ёзна, шыльда была што трэба. Праслаўскія азёры, лета, музыка. Тым больш арганізатары адразу ўзялі курс на максімальна шырокае кола гледачоў. Паступова Вівабрасаў рос і пераўтварыўся ў адзін з самых маштабных камерцыйных фестываляў Беларусі. Штогод на яго прыязджае каля 35 тысяч чалавек. Гэта рэальна дасягненне. Раней такое пракатвала толькі на бясплатных фестывалях, куды магло набіцца пад 100 тысяч беларусаў. Ну і вось сёлета Вівабрасаў стаў адным з нешматлікіх open-airаў, які ўсё ж такі адбыўся. Чаму? Адказ трэба шукаць у новых правілах правядзення масавых мерапрыемстваў. Па ім толькі юрыдычныя асобы са спецыяльнага рэестру арганізатараў могуць займацца правядзеннем масавых мерапрыемстваў з удзелам замежных зорак. Добрая навіна. Расійскіх артыстаў ўсё яшчэ лічаць замежнымі зоркамі. Дрэнная навіна. Арганізаваць канцэрты фестываль нават з іх удзелам могуць толькі абраныя на самым высокім узроўні людзі. Браты Лапуці, арганізатары Вівабрасаў, у гэтае кола ўваходзяць. Яны нават спрабавалі неяк маштабаваць сваю дзейнасць і зрабілі яшчэ адзін фестываль. Востраў у Нясвіжскім раёне. Але сёлета ён не адбыўся. Чаму? Ну, каб зразумець увесь абсурд гэтай сітуацыі, зацаніце дзве цытаткі арганізатараў. Першая пра адменены фестываль востраў у 2026 годзе. Уступленне ў сілу пастановы Савета міністраў Рэспублікі Беларусь ад 22 жніўня 2025 года нумар 454 аб рэестры арганізатараў культурна-відовішчных мерапрыемстваў і адсутнасць у нас магчымасці прывозіць замежных артыстаў самастойна робяць для нас правядзенне фестывалю немагчымым на тым узроўні, да якога мы з вамі прывыклі і які лічым для сябе прымальным. Другая ад Сергея Лабаця ў тым жа 2026 годзе. Рэестр арганізатараў – гэта пра празрыстасць, бяспеку і якасць. Калі ў цябе за плячыма 13 гадоў бездакорнай працы, ты не баішся правіл, ты выбудоўваеш дыялог з дзяржавай і рэгулюючымі органамі. Мы тлумачым, прапануем рашэнні і нас чуюць. Новыя правілы проста адсейваюць тых, хто рабіў падзеі на каленцы, пакідаючы на рынку прафесіяналаў, якія думаюць пра бяспеку і камфорт людзей. Падыход настолькі кантраверсійны, што аднойчы Сергей арганізуе асобны фестываль для ўсіх беларускіх кантралюючых органаў і больш ніколі не будзе онлайн. Але давайте цяпер да сапраўдных беларускіх скандалаў. Скандалішчаў. Сёлета на фестываль Вівабрасаў прыехалі сапраўдныя мастадонты open-airаў, якія могуць разварушыць нават мёртвую публіку. МОД, Ваня Дмітрыенка, Комната культуры і, канешне ж, хэдлайнер Дзіма Білан. Ну і квіткі каштавалі адпаведна. На старце ад 155 до 625 рублёў за магчымасць таптаць ногі ў кроў пад хіты Білана. Я люблю басы. На дзіва, перад самым фестывалем людзі пачалі масава здаваць квіткі. Магчыма, да апошняга спадзяваліся, што прыедзе Металіка. Магчыма, гэта была польская правакацыя. Хто ведае? Галоўнае, што фестываль зноў сабраў свае законныя 35 тысяч, а Дзіма Білан настолькі натхніўся гасціннай брасаўшчынай, што праз тыдзень лупануў эпічнае інавацыйнае шоу, якое ніхто не ўбачыў. Што скажаш?
Джастин Бібер расійскай папсы, эпатажны і правакацыйны. Кайфанулі і госці маляўнічай браслаўшчыны. Коцік, птушачка і зайчык яшчэ доўга будуць узгадваць Віва Браслаў 2026. Вечно молодой, вечно пьяный. Калі цяпер рэтраспектыўна зазірнуць у склад удзельнікаў фестываля літбір розных гатоў, то можна злавіць дзіўнае адчуванне псіхадэлічнага трыпу. Но вы самі падумайце. У 2018 годзе хэдлайнерамі тут былі Ленінград і Воплевіда Плясава. У 2019 на адной сцэне выступалі Чайф, Маўчат дома і Акута. Гэта як шліфануць вечар у бругі моцнай крыніцай ці пасля гульні тронаў у стык уключыць універ. Нешта такое. Але ў апошнія гады лайнап фестывалю стаў менш эклектычным. Скажам так, ідэалагічна цэласным стаў. Напрыклад, у мінулым годзе ў Ліду прыязджалі шчаслівыя ўладальнікі пашпартоў неіснуючай дзяржавы The Hatters, Юля, прасці господі, Савічава і боўдзілы з Police in Paris, якія ледзь не зладзілі тэхна-рэйф у Белавежскай пушчы. Але нават нягледзячы на такі падыход, у гэтым годзе фестываль ледзь не адмяніўся. Арганізатары ў сакавіку напісалі, што Open Air пад сценамі лідскага замку не адбудзецца па прычынах, якія ад іх не залежаць. Але пасля на дапамогу лідскаму піву прыйшоў беларускі супергерой. Гарадзенская абласная філармонія і неяк усё разрулілася. Літбір вярнуўся. І гэта нейкі бабунец. У тым плане, што хэдлайнеры фестывалю выклікаюць ці то спачуванне камандзе маркетолагаў брэнду, ці то жаданне раз і назаўсёды перайсці на аліварыю, а бабунец там таксама будзе. Калі вы не ведаеце, хто гэта, то гэта вечна малады і вечна п'яны. Мэчыцца з філасофіяй піўнога брэнду. А яшчэ самаадданы аматар пуцінскай вайны. Яшчэ там будзе вядомы па ўсім свеце беларускі дыджэй Александр Спарк з 7000 падпісчыкаў у інсце. І зноў комната культуры, якую, падаецца, прадаюць прычэпам на ўсе фестывалі, якія толькі магчыма сабе ўявіць. Затое можна будзе лупануць шашлыка з лідскім і паглядзець на спявачку Максім, якая дагэтуль не шкадуе сваіх ног на кожным канцэрце. Бэтангавыя канторы настолькі магутна зайшлі на беларускі рынак, што наступны фестываль Белбэтфест мусіць адбыцца ў Драздах. Яшчэ я прапанаваў ужо збіраць стаўкі на кошты на бульбу ў наступным сезоне. І колькасць слов беглая ў адным эфіры навінаў тэлеканала АНТ. Будзе весела і непрадказальна. Але зараз пра іншае. Белбэтфест не пабаяўся нічога. Ні рэестраў, ні надвор'я, ні праблем з лайнапам. Таму ў гэтым годзе арганізатары нават прывезлі ў Беларусь сенсацыю, замежную зорачку, якая глядзіцца ў цяперашніх рэаліях проста неверагоднай раскошай. Зорачка была адпаведная маштабам фестывалю. Вось яна. Ева Сімонс. Нічога пра яе не чулі? Не бяда, затое песню ведаеце. Карацей, на стадыён «Дынама» прывезлі рэтра-дыскатэку ў выглядзе нідэрландскай спявачкі, Ольгі Серапкінай з хітом пра маму Любу і троху разбавілі сучаснай расійскай папсой. На фестывалі прыгожа гуляў біцэпсам Нілета, а на кантрасце з ім працаваў суханькі, як дубец з вярбы, Ваня Дзмітрыенка. Усім падабалася. Сцэна была нішто сабе. Нават больш скажу, такога багатага брэндынгу беларускай фестывальнай індустрыі яшчэ не бачыла. Сцэна ў выглядзе навушнікаў з прыгожымі экранамі і салютам у фінале. Мама дарагая, нават на секунду пашкадаваў, што не бачыў гэтага на ўласныя вочы. Калі секунда скончылася, я яшчэ і загугліў гурт Галібрі энд Мавік, каб канчаткова асэнсаваць маштабы гэтага стадыённага опэн-эйра. Карціна атрымалася цікавая. Ты плоціш грошы, каб табе за іх паказалі неверагодна маштабную рэкламу бэтангавай канторы пад расійскую папсу. Карацей, жыві ярчэй, лаві ўдачу. Але сапраўдная сенсацыя ў Беларусі яшчэ не здарылася. У верасні стадыён «Дынама» чакае нешта магутнае і неверагоднае, бо сюды масава прыедуць заходнія артысты. Так, вы не памыліліся. У Беларусі сёлета адбудзецца фестываль без Вані Дзмітрыенка і комнаты культуры. І на ім не будзе Білана і Максім. Што праўда, ёсць нюанс. Фестываль называецца Prime Era і ўскосна намякае, што ў Беларусь вязуць нешта актуальнае і сучаснае. На самой справе, Prime Era артыстаў з афішы адбывалася прыкладна 30 гадоў таму. А твары на афішках побач з подпісам глядзяцца даволі іранічна. Маранді, To Unlimited, Ля Буш. Я нават уяўляю, як да візіту пачалі рыхтавацца ў адміністрацыі Лукашэнкі, калі ўбачылі на афішы тайтл «Містер Прэзідэнт». Ладно,
Для цяперашняй Беларусі гэта сапраўды глыточак свежага паветра, таму што такія хіты цяпер у Мінску пачуеш хіба ў выкананні кавер-бэндаў. Не ўпэўнены, што ёсць нейкае адрозненне ў плане якасці, але ад самого асэнсавання факту, што ты прыйшоў на канцэрт артыстаў з захаду, ужо мусіць грэць сэрца і правакаваць думкі на магчымую адліву. Вось што цікава, ці сапраўды камісія аналізавала тэксты песень і вывучала біяграфіі артыстаў на прадмет магчымай правакацыі. Ці рэкамендавалі ў выканкамі змяніць творчы псеўданім містер-прэзідэнт на нешта больш нейтральнае. У любым выпадку пытанняў у важных людзей не ўзнікла. Тым больш, што вязе ўсю гэтую клапатлівую эксгумаваную кампанію Сергей Мінскі і першая прадусарская кампанія. Однажды утром, когда кончится дождь, ты наконец-то свободно вздохнешь. Таму выглядае ўсё плюс-мінус як багаты карпаратыў для цёцечак і дзядзечак з важных кабінетаў, на які вы таксама можаце купіць квіток і адным вокам зірнуць, як прыгожа ў Еўропе жывуць пенсіянеры. Я сейчас подъеду, может, и подвезу. Але самы цікавы і незвычайны Open Air гэтага лета прайшоў так, каб вы пра яго нічога не даведаліся. І калі вы думаеце, што ў Беларусі цяпер неяк прыніжаюць, забараняюць ці ўвогуле забіваюць беларускую культуру, то зараз я проста засмяюся вам у твар. Ха-ха-ха! Нічога такога. Беларушчына буяе, квітнее і пускае новыя карані ў родную зямельку. І вось вам доказ. Фестываль «Беларускае лета» ў стылі скансен. Спачатку вось вам крыху цытат з праграмы гэтага аўтэнтычнага свята. Жывая традыцыя, народныя гульні, лапта, гарадкі, канат, карагоды, майстар-класы, казкі каля печы, пераапрананне ў нацыянальныя касцюмы, міні-зоапарк і экскурсіі, пенныя забавы, танцавальны батл, гульні флэшмобы і гіганцкія бурбалкі, пенная вечарына. Ну, карацей, сапраўдны беларускі фестываль для ўсёй сям'і. Вы, напэўна, хочаце больш падрабязна даведацца пра лайнап гэтага фестываля. Ну дык тут увогуле прыгажосць. Гурт «Спасибо, все в порядке». Гурт «Бронепаровоз». Мой город устал, он злой. Все следят за мной, Мой город устал, он злой. все следят за мной. Гурт «Демимо». В театре одиночества. І нарэшце, магутны хэдлайнер гэтага свята беларушчыны, гатычны прынц спрадвечнай беларускай культуры, аўтэнтычны князь пружанскай цемры Олег Орлоў. Я шофер, молодой шофер. А вось і цытатка ад арганізатараў. Мы хацелі расказаць пра беларускую культуру даступна і цікава, каб кожны змог знайсці тут нешта сваё. Мы спалучаем сучаснасць традыцыйнай беларускай культурай. Чаму б не правесці суботні дзень побач з Мінскам, сустрэцца, добра правесці час усёй сям'ёй. Беларускае лета ў стылі скансен, наймагутнейшы удар па ўсіх скептыках, свята нацыянальнай культуры, у гіганцкіх бурбалках пад песні Олега Орлова. Што скептыкі? Адразу захацелася ў азярцо. Дык што раптам здарылася з фестывальным жыццём у Беларусі? Як усё гэта атрымалася? Акрамя відавочнага адказу на гэтае пытанне ёсць глыбінныя. Тыя, што лепш за любыя сацыялагічныя пытанкі, дэманструюць густы і перакананні. Ну давайте возьмем Viva Brussels, сімпатычны першапачатковы фестываль, які рэальна падцягваў узровень Open Air'аў, ну хаця б у плане інфраструктуры. Як гэта? Ну вы ж памятаеце, як было раней? Круты лайнап, але чэргі ў прыбіральні. Сусветныя зоркі, але 3 сасіскі на фудкорце. Не падабаецца? Вашыя праблемы. Viva Brussels зрабіў стаўку не толькі і не столькі на лайнап, сколькі на атмасферу і разнастайнасць. І ў выніку стала зразумела, што касабін у Беларусі гэта класны, але не абавязковы фактар. Ды і ў прынцыпе гістарычна так склалася, што калектыўны беларус вельмі слаба рэагуе на сучасных заходніх зорак. Нават калі ў Мінск раптам прывезлі Лінкін Парк, канцэрт у выніку атрымаўся ў мінус. Беларускія арганізатары канцэртаў заўсёды зараблялі добрыя грошы акурат на Білане, Кіркораве і Ленінградзе. Нават у тыя часы, калі ў Мінск прыязджала праймавая Лана Дель Рэй ці непраймавы Мэрылін Мэнсон. Мотархед у Мінску збіралі палац спорту. Ленінград стабільна 2-3 мінск-арэны запар. Да чаго я гэта ўсё вяду? Кожны бізнес працуе першую чаргу на маштабаванні і вывучае густы патэнцыйных кліентаў. А мы ўсе з вами для Viva Brussels у першую чаргу кліенты. Калі б лічбы на стрымінгах у таго ж Білана ці комнаты культуры былі невысокія, і калектыўны беларус не цікавіўся гэтай музыкай, яна б ніколі не з'явілася ў Браславе ў якасці хэдлайнераў.
Нават калі б гэта быў адзін з магчымых варыянтаў. Бо гэта вялікія фінансавыя рызыкі. Гэта супярэчыць логіцы бізнесу. Калі бізнес усё ж прыняў рашэнне, значыць мы з вамі яму ў гэтым дапамаглі. Усё проста. Слухаеш Білана, атрымліваеш Білана. Нават калі Білану насраць на цябе з 6-метровай вышыні. Прыкладна тое самае і з фестывалямі буйных брэндаў. Яны размаўляюць выключна мовай маркетынгу і ўмеюць маляваць прыгожыя лічбы. І калі яны запрашаюць на фестываль «Максім» ці «Не лета», значыць упэўненыя, людзі не толькі купяць на іх квіткі, але гэта самым карысным чынам паўплывае на брэнд. Нават калі недзе пасярод лайнапу цялёпаецца вечна п'яны бабунец. То бок гэта не рашэнне маркетолагаў брэнду, гэта нашае з вамі рашэнне. Проста аднойчы арганізатары фестывалю зразумелі, што танная папса прыносіць ім больш нашых з вамі грошай. Ну і панеслася. Не падабаецца такая генералізацыя? Мне таксама. Але і я, і вы з'яўляемся часткай статыстыкі, ажно пакуль лічым сябе часткай Беларусі. І ў абсалютных лічбах сітуацыя выглядае менавіта такім чынам. Гэта пытанне масавых густаў. І менавіта яно лепей за ўсё характарызуе цяперашнюю Беларусь. Лепш, чым любая прамова палітыкаў і сацыялагічнае даследаванне. Ну вось вам яшчэ адзін прыклад. У мяне ёсць YouTube-канал «Сепультура Лайф». На ім штомесяц адбываюцца канцэрты беларускіх артыстаў, якія па нейкіх прычынах не могуць выступаць у Беларусі. Зато цяпер іх можна глядзець онлайн. Не падабаецца Білан? Давайте вось сюды. Хочацца на веб-бэнд, калі ласка. Даўно марылі пабачыць Эрдэрат? Вось вам Эрдэрат. Засумавалі па класіках. Лявон Вольскі. Новыя імёны? Анастасія Рыдлеўская. Адмова цішы, рана ў сэрцы робіць цябе мацнейшай, калі ты не маўчыш. А на наступным тыдні будзе канцэрт Крымбамбулі. Для вас усіх, для беларусаў па ўсім свеце. Глядзіце, спявайце, размаўляйце з музыкантамі ў чаце. Калі у вас ёсць такая магчымасць, падтрымлівайце іх донатамі, каб праект працягваўся. Для гэтага нават не трэба выходзіць з хаты. Глядзіце дзе заўгодна. Дома, на лецішчы, у адпачынку, з любой кропкі гэтага свету. Бяспечна. Але лічбы мне падказваюць, што такія канцэрты цікавыя вельмі вузкаму колу аматараў. Больш за тое, гэты інтарэс знікае настолькі імкліва, што праект, які існуе дзякуючы толькі падтрымцы беларусаў у эміграцыі, вось-вось закрыецца. Я зараз не скарджуся, я канстатую, калі адкінуць эмацыйны складнік і проста падумаць пра сухія лічбы, то ўсё менавіта так. Бізнес робіць грошы на тым, што мы любім. І менавіта мы фарміруем культурнае поле. І мы атрымліваем роўна тое, чаго заслугоўваем. Я толькі праверыў гіпотэзу, і высветлілася, што я памыліўся, бо арыентаваўся не на лічбы, а на эмоцыі. Прызнаю сваю памылку. Но памятаеце, як мы ўсе спрачаліся пра тое, ці можна беларусам хадзіць на канцэрты Меладзе. Я дагэтуль лічу, што можна, бо гэта асабістая справа кожнага з нас. Толькі пасля не трэба здзіўляцца, што нехта пайшоў на рукі вверх ці Дзіму Білана. Это таксама выбар. З шэрагу такіх рашэнняў і складаецца жыццё. І вось мы ў той самай кропцы, у якой ёсць. Застаецца зразумець і прыняць. Ладно, дык што рабіць? Як выпраўляць сітуацыю? І ці атрымаецца? Тут у мяне ёсць стрыманы аптымізм. У Беларусі багата цудоўных і неверагодна таленавітых артыстаў. Скажу больш, зараз беларуская музыка на неверагодным уздыме па ўсім свеце. Макс Корж збірае стадыёны. Маўчаць дома, будуюць сусветныя туры і упэўнена ідуць да першага грэмі ў гісторыі Беларусі. Extermination Dismemberment і Дым на Лотва выводзяць беларускі метал у сусветныя топы. Дзякуючы гурту «Саюз», беларуская мова гучыць на культавым радыё KXP ў Сіэтле. Нават у Расіі беларусы задаюць планку. Толькі ў гэтым годзе выйшлі проста фантастычныя альбомы «Свет і бень». Цяпер давай бяжы бягом,
Релікт. Ірдарат. Это по життю, верни моє життя, верни моє життя. Димної Лотви. Пераважная большасць гэтых музыкантаў зараз не мае магчымасці выступаць у Беларусі, але яны цікавыя ўсяму цывілізаванаму свету. Ну няўжо яны не зацікавяць нас, беларусаў? Аднойчы ўсё вакол нас зменіцца. Але ці зменімся мы з вамі? Ці проста застанемся часткай статыстыкі? Гэта канал Міністэрства культуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце гэты канал праз сервіс Buy Me Coffee. А я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!